Кніга прарока Езекііля, раздзел 42. І вывеў ён мяне на панадворак знешні на паўночным баку, ды завёў мяне ў залу, якая знаходзілася насупраць адгароджанага месца і насупраць будынка з паўночнага боку. Даўжыня яе была 100 локцяў з паўночнага боку і шырыня 50 локцяў. Насупраць 20 локцяў панадворка ўнутранага і таксама насупраць падлогі каменем выкладзенай на панадворку знешнім падымаліся адзін за адным 3 паверхі. І перад заламі быў праход шырынёй у 10 локцяў, які быў звернуты ўнутр, даўжынёй у 100 локцяў. І дзверы іх знаходзіліся на паўночным баку. Верхнія пакоі былі вузейшыя за ніжнія і сярэднія пакоі будынка, бо паверхі займалі іх прастору. Былі, бо яны трохпавярховыя і не мелі калон такіх, як калоны на панадворках, таму такім чынам будынак падымаўся ад зямлі па паверхах, ад ніжніх і ад сярэдніх. І мур, што ішоў звонку адносна залаў, быў у напрамку знешняга панадворка насупраць залаў. Меў даўжыню ў 50 локцяў, бо даўжыня залаў знешняга панадворка была 50 локцяў, а тых, што перад імі, цалкам была 100 локцяў. І ніжэй тых залаў быў уваход ад усходу, калі ісці да іх ад знешняга панадворка. І ў верхняй частцы мура панадворка ў напрамку паўднёвым перад адгароджаным месцам і перад будынкам былі таксама залы. І быў перад імі праход, падобны да залаў, што былі на паўночным баку. Паводле даўжыні іх і шырыні іх, такія ўсе іх выхады і ўладкаванні і брамы іх. І ля брам залаў, якія былі на паўднёвым баку, брама ў верхняй частцы праходу, які быў праходам перад ахоўным мурам для тых, хто ўваходзіць праз усходні бок. І сказаў ён мне: залы паўночныя і залы паўднёвыя, што знаходзяцца перад месцам адгароджаным, гэта святыя залы, дзе святары, якія маюць права набліжацца да Господа, маюць есці найсвяцейшыя дары. Там маюць яны складаць найсвяцейшыя дары, і ахвяру з ежы, і ахвяры за грэх і за злачынства, бо месца гэта святое. А калі святары ўваходзяць, то не павінны яны выходзіць са свяцілішча на знешні панадворак, але павінны там скінуць свае шаты, у якіх спраўляюць сваю службу, бо яны святыя, і маюць ускласці на сябе адзенне іншае, і тады толькі ісці да месца, прызначанага для народа. І калі скончыў ён мераць унутраную прастору дома, то павёў мяне ў напрамку брамы, звернутай на ўсход, і змераў яе там навокал з усіх бакоў. А змераў прутом вымяральным з усходняга боку 500 прутоў паводле прута вымяральнага навокал. І змераў з паўночнага боку 500 прутоў пры дапамозе прута вымяральнага навокал. І змераў з паўднёвага боку 500 прутоў пры дапамозе вымяральнага прута навокал. І павярнуўся і змераў заходні бок 500 прутоў пры дапамозе вымяральнага прута. Змераў яго на 4 бакі. Кругом яго з усіх бакоў быў мур, даўжынёю 500 локцяў і шырынёю ў 500 локцяў, каб аддзеліць свяцілішча ад несвятога месца.